Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Не бачыліся з вамі ўжо вельмі даўно, таму што Не, спачатку чуліся, що ти несеш? Ну, неважна, людзі, мабыць, уяўляюць, фантазіруюць, як мы з табой можам выглядаць. Ну, Некаторыя вон думалі, што ты выглядаеш як Хаданович, а аказалася, што ты выглядаеш як ты. Дык вось, спачатку я была ў адпачынку, пасля адпачынку я захварэла і мой голас, мне здаецца, вярнуўся ў нармальнае становішча, але было даволі непрыемненька. Я спрабавала пару разоў запісаць падкаст, я пачынала, на пятай хвіліне я ператваралася ў мужыка, які курыў прыкладна 90 гадоў свайго жыцця і заканчвала, разумела, што не-не-не, так не пойдзе. Але сёння потым насупраць я мяне таксама быў у сярожанька. адпачынку. Я таксама быў у адпачынку. Ну, побач са мной у Э, адпачынку, але не запісаў нічога. ну, Ладно, мы былі ў разных адпачынках, калі лёс што. склаўся так. Потым трэба сказаць, што завяршылі пэўныя праекты, ты і я. Ты завяршыла што-небудзь? Ну, што-небудзь, можа Вось. быць, і завяршыла. Таму Працую над час быў завяршэннем. даволі няпросты, які трэба было проста выдаткаваць на пэўныя штукі, якія трэба было На давесці да жыццё. канца. Вось, на жыццё таксама, вось, і таму, ну, мы вельмі рады зноў выйсці з гэтага, такога насычанага працоўнага лета у, спадзяюся, трошку спакайнейшую восень. І так, і Я спадзяюся, нервова што гэта захіхікала, і спадзяюся, напісаўшы што сёння пост у выдавецтва пра тое, што да канца года ў нас выйдзе 23 кніжкі, і ў мяне так вока трохі задрыгалася. Але так, гэта м, факт. ну, вось, вот і факт. Вось. І спадзяюся, што шаноўныя слухачы нас таксама вельмі рады пачуць нашыя галасы і ўсё такое. Тут трэба адразу дадаць тое, што вы будзеце чуць у гэтым выпуску толькі два голасы. Наш запіс сённяшні, я не ведаю, як наконт наступных, магу казаць толькі за сённяшні, будзе праходзіць без Асірацеў наш Насты. асірацеў наш клуб. Сярожа цяжка ўздыхнуў, таму што ніхто не сядзіць побач і не мацца яго за каленку. Прабач, я не магу зрабіць гэта віртуальна, але я прыдумала. Ты можаш узяць сваю руку любую, можаш на ёй пасядзець пэўны час, каб яна згубіла адчувальнасць, а потым мацаць сябе за каленку, як быццам сябе мацае за каленку хтосьці іншы. Як ты Сярожа не ацаніў маёй ідэі. Але мы можам прапанаваць вам толькі паспрабаваць здагадацца, што здарылася з Настай, куды яна падзелася. І ў нас ёсць некалькі варыянтаў, а вы можете напісаць у каментарыях свой. Сярожа, якія твае думкі, куды падзелася Наста? У мяне варыянт вельмі просты. Наста пайшла сабакам сена касіць. Ну, улічваючы тое, што ў яе ёсць сабака, гэта гучыць як цалкам лагічны варыянт. Мой варыянт у тым, што Наста выйшла замуж і з'ехала на Кубу. Не ведаю, жыць, не жыць, але Здаецца мне, хто-то з нас хтосьці падманвае, так нейкая маніць. чарапашка трындзіць. Але пішыце ў каментарыях свае варыянты, куды падзелася Наста, так мы будзем па ёй сумаваць, як і вы. Але сённяшні выпуск вы будзеце чуць толькі два гэтыя цудоўныя галасы, неверагодныя, якія вы любіце, да якіх вы прывыклі. І сёння мы будзем гаварыць пра даволі няпростую кніжку. Але перад тым, як перайсці да гэтай кніжкі, хочацца яшчэ зрабіць такі невялічкі анонсік. Пакуль нас у падкасці ў кніжным клубе засталося двое, мы вырашылі зрабіць такую абвестку для тых, хто хоча паўдзельнічаць у кніжным клубе, хто хоча разам з намі выбраць кнігу, якую абмяркуе ў гэтым кніжным клубе. І калі вы хочаце далучыцца да КК Анягош, стаць яго часткай на адзін выпуск, а можа быць і на больш, калі вы багаты чалавек, цалкам магчыма, то вы можете зайсці на сайт patreon.com, вы знойдзеце спасылку ў апісанні да гэтага выпуска, і там вы у падтрымцы майго падкаста знойдзеце такі пункт: за $100 вы можете стаць удзельнікам кніжнага клуба Анягош на адзін выпуск. Калі вы Божа мой, якія далучыцеся. мы дарагія сэрцу людзі. Так, і гэта чыста ты, Сярожа. Сябе я ацэньваю бясплатна, але вось пагаварыць з Сярожай, перастань смяяцца. Але пагаварыць з Сярожам я ацэньваю так высока, ўсё ж такі двойчы лаўрэат прэміі Шэрмана, гэта вам не хухры-мухры. Таму, калі вы хочаце стаць удзельнікам кніжнага клуба Анягош,
то, калі ласка, запрашаю вас на Patreon, задонацілі, паўдзельнічалі ў падкасці. Схема вельмі простая. Ну і цяпер мы можам перайсці да уласна кніжкі, якая ў нас сёння даволі няпростая. Мне падаецца, часам трэба будзе пераключацца на нейкія жартачкі, бо кніжка таксама часам, каб трошкі накал драматызму збіваць, паказвае нам пэўныя жарцікі. І сёння мы пагаворым пра апошні раман Сашы Філіпенкі, які называецца Крэмулятар. Кніжка выйшла па-руску, здаецца, у сакавіку мінулага года, і вось сёлета нядаўна яна па-беларуску была выдадзеная ў выдавецтве Гутенберг. Імя перакладчыка мы не ведаем, яно ў кнізе не пазначанае, таму это не таму, што мы такія няўдзячныя, а мы проста яго не ведаем, таму не паведамляем. Ці чытаў ты, Сярожанька, гэтую кнігу па-руску, ці для цябе яна па-беларуску была першай? Не, па-руску я і не чытаў. Я у Філіпенкі чытаў дагэтуль толькі былога сына, і гэта была кніжка па-руску. Мы чыталі яе разам у маім іншым кніжным клубе, дзе я прымаю ўдзел. Вось гэта быў мой выбар. Я спецыяльна выбраў гэтую кніжку, каб разварушыць я не ведаю, там у той час нейкія такія даволі міралюбівыя кніжкі людзі выбіралі. Табе жэсці І захацелася, да? хацелася, ведаеш, якой-небудзь такой, не тое што актуалачкі, а каб трохі людзі чыталі і людзі трошкі думалі мазгамі, параўноўвалі з тым, што ў нас адбываецца цяпер, тады і заўсёды адбывалася. І каб трошкі ўключаліся, ведаеш, эмацыйна, каб гэта эмацыйна-мазгавая праца, каб яна ішла, рухалася, і каб вось гэтыя, ведаеш, гісторыкі, якія там бралі дзесьці там фэнтэзню, дзесьці які-небудзь сучасны раман, каб яно трохі вось біла ў вочы. Вось. І таму вось першая кніжка, якую я браў, якую увогуле чытаў Філіпенкі, гэта быў «Былы сын» па-руску, і, скажам так, яна трапіла ў нервы не толькі мне, але там іншым удзельнікам нашага другога кніжнага клуба. А ты раней ці Я чытала што-небудзь з чытала Філіпенкі? ўсё. Я чытала ўсе кнігі Філіпенкі па-руску, калі яны выходзілі. І цяпер я прачытала былога сына. Пра гэта вы маглі пачуць у адным з выпускаў падкаста мінулых. І таксама я записывала, можете паслухаць, калі вы патрон на Патрыоне, у мяне ёсць чытацкі дзённік па былым сыне. І вось цяпер да нашага кніжнага клуба я таксама прачытала і Крэмулятар. Хаця я яго чытала адразу, калі ён выйшаў па-руску таксама. То бок я перачытвала яе ўжо па-беларуску. Я заўсёды перабіваю, нічога. Але вось я таксама успомніў, я калі прачытаў былога сына, я адразу купіў сабе чырвоны крыж, красны крест па-руску, і калі выйшаў Крэмулятар, я таксама адразу яго набыў, каб вось прачытаць. Але потым, як Гутенберг абвясціў тое, што яны будуць выдаваць ужо па-беларуску былога сына і Крэмулятар, я ўжо вырашыў, што ўсё, я буду чытаць тады па-беларуску. І ад Крэмулятара ад рускага Крэмулятара я пазбавіўся даволі хутка. Вось, і ад былога сына таксама па-руску. Вось цяпер толькі па-беларуску ў мяне на паліцы стаяць. Ну і выдавецтва Гутенберг абяцае, што выйдуць па-беларуску і астатнія кнігі Філіпенкі. Як я зразумела, новая кніга, якая выйдзе калі-небудзь, там пакуль ён так сакрэтна пра яе выказваецца, ці ён яе піша, ці ўжо там на нейкай стадыі больш позняй, ці яшчэ не пачаў пісаць. Карацей, вось тое, што новае будзе з'яўляцца ў Філіпенкі, таксама чакана, меркавана выйдзе таксама і па-беларуску. Я чуў, што новая ягоная кніжка выйдзе ледзь не адначасова па-руску і па-беларуску адразу. Ну вось, так. Да, ён гэта, здаецца, казаў у нейкім з інтэрв'ю. Ну, а пакуль мы маем вось кнігу Крэмулятар, якая год таму выйшла па-руску, і цяпер мы яе чытаем па-беларуску. І я проста адразу хачу, я не ведаю, з чаго пачаць, калі расказваюць пра Крэмулятар. Мне чамусьці адразу хочацца ўзгадаць маё колішняе чытво Філіпенкі, менавіта былога сына. Гісторыя знаёмая, здаецца, кожнаму беларусу, вельмі блізкая, і што там адбываецца.
і гісторыя, якую, здаецца, кожны беларус мусіць прачытаць абавязкова. Вось, бо гэта пра Беларусь, гэта пра ўсе нашы праблемы і псіхалагічныя, і палітычныя, і ўсё, што з імі можна звязаць. Вось гэта ўсё ў былым сыне. Кніжка напісана вельмі такой скупой мовай, там няма лішніх словаў, Як і ўсе м, кніжкі Філіпенкі. як і ўсе Гэта кніжкі асаблівасць Філіпенкі, яго бо гэта стылю. мне здаецца, што гэта яго асаблівасць як журналіста, і ён гэта перанёс таксама ў свае вось гэтыя мастацкія творы, які ён піша. І што казаць пра былога сына, мне былы сын здаўся трошкі маленькім раманам, замаленькім, бо мне, беларусу, які вось жыве вось літаральна вось у гэтых абставінах, якія паказвае Філіпенка ў гэтым рамане, мне гэта ўсё добра вядома. Мне хочацца, ведаеш, такога больш падрабязнасцю. Мне хацелася, каб гэтая кніжка была там у 2-3 разы таўсцейшая. Мне хацелася большых вось перажыванняў псіхалагічных і гэтак далей, бо ну, сам сюжэт, сама структура і гісторыя, якую ён прыдумаў, яна неймаверна крутая. Вось. І хацелось бы, каб на гэта вось гэтае псіхалагічнага мяса было нанізана больш і больш. Вось. Асабліва пад канец, калі галоўны герой выходзіць з комы, і як быццам бы далей кніжка такая троху скамканая атрымліваецца, бо ў прынцыпе даволі падрабязна апісваецца яго жыццё, жыццё яго падчас таго, як ён знаходзіўся ў коме, як у гэты час што перажывалі ягоныя сваякі. Але вось пасля выхаду з комы, вось уласна тое, што самае цікавае, як цяпер прыстасоўвацца да новага ладу жыцця, вось гэтага так было сапраўды малавата. Вось, і ну, у гэтым і ёсць увесь, скажем так, журналізм, я не ведаю, журналістыка Філіпенкі, бо ён паказвае праблему, ён не надта ў яе паглыбляецца, не так, каб вось вывернуць там на выварат цябе там мясам вонкі, вось, а просто паказвае, што вось ёсць праблема, трошкі там патыкае, я не ведаю, кійком Трупік. у гэтую Мгм. у гэтую праблемку, маўляў, вось глядзіце. Ну і ты застаешся, калі не сам на сам з гэтай праблемай, то як бы паразважаць, пагаварыць з кім-небудзь пра гэта ты можаш. Гэта вельмі здаровы журналізм. Ну, у мяне такое адчуванне заўсёды, што ведаеш, вось гэта такі класічны раманіст такога амерыканскага пошыбу, пачатку там 20 стагоддзя, калі ведаеш вось гэта Хемінгуэй. У мяне адразу вось прыходзіць калі у пачалася галаву Хемінгуэй. пуліцераўская прэмія выдавацца спачатку, ведаеш, за журналістыку, потым пачалі там і за кніжкі ўжо выдаваць. І такое штосьці выбіралі заўсёды штосьці на мяжы, которое вось ну б'е там па актуалачцы, і таму таму на табе прэмію. Ты Вось. прыкінь, колькі зараз людзей можа на мяне накінуцца за тое, што я Філіпенку з Хемінгуэем параўнаў. Асабліва Ну тых, хто не гэта любіць ну творчасць гэта Філіпенкі. Але ну вы разумееце, што гэта умоўнасць. хтосьці не любіць творчасць Філіпенкі, хтосьці не любіць творчасць Хемінгуэя. Тое, што ты Я параўнала дзесьці, раўнадушная да ну як Хемінгуэя. бы вось, а ці раўнадушная ты да А ці раўнадушны Хемінгуэй да мяне? Дашанькі. Філіпенкі, ну, я не ведаю, Вось. Філіпенка мне падабаецца трошкі больш, мабыць, таму што ён мне бліжэй. І вось з гэтай ну калі параўноўваць былога сына і крымулятар, тут сітуацыя для мяне сыгралася зусім наадварот. У крымулятары для мяне было ну вось інфармацыйная доза, вось было роўненька тая, якая трэба. Магчыма, людзі, которые больш дасведчаныя у перыяд 30-х гадоў, у пра перыяд рэпрэсій, пра вось гэтых усіх людзей, пра якіх расказвае Філіпенка, там Блахін. Дарэчы, я вучыўся ва ўніверсітэце полацкім, і ў нас полацкі універсітэт, галоўныя карпусы знаходзяцца на вуліцы Блахіна у Новаполацку. Таго Вось, такі самага, так? цікавы так. Такі цікавы факцік. Ну, якога яшчэ? Хутчэй за ўсё яго. Я нават не цікавіўся. Шмат блахіных было, которые шмат чаго зрабілі для Беларусі. Карацей, Ну не. вось гэта інфармацыйная доза, яна для мяне была роўненька дастатковай. Мне не хацелася даведацца ні больш, ні менш таго, што паказаў Філіпенка у крымулятары. Што ты скажаш?
Мне якраз гэтая кніга падалася менш цікавай, чым былы сын, акурат тым, што прыналежнасць да беларускай тэмы зведзеная да мінімума. І Але ты я як заўважыла, як ён прыцягвае, вось як ён хоча прыцягнуць вось гэту хоць якуюсьці Беларусь у гэтую кніжку. саву на глобус нацягнуць, так, але я вельмі люблю у беларускай літаратуры адзін з маіх улюбёных перыядаў гэта пачатак 20 стагоддзя. Якраз перыяд рэпрэсій і многія з маіх улюбёных беларускіх літаратараў былі расстраляныя, якраз трапілі вось пад гэтыя рэпрэсіі. І гэты перыяд у літаратуры для мяне неверагодна цікавы, і як бы мне хацелася чытаць кнігу пра рэпрэсіі на беларускім матэрыяле. Я разумею, што гэта не прэтэнзія да Сашы Філіпенкі, ён напісаў кнігу пра тое, пра што хацеў напісаць, але як быццам бы мне не так блізкі дырэктар маскоўскага крематорыя, як вось нашы хлопцы, якіх, напрыклад, у сваіх творах апісвае Ганна Северынец, якая расказвае таксама вось пра ўсіх гэтых літаратараў той же там гасцініцы Бельгіі. Але тым не менш, гэты твор быў цікавы якраз для мяне тым, як Філіпенка паядноўвае драматычнае, трагічнае, цяжкае і нешта прыземленае і смешнае. Як ён у гэтую кнігу уплятае гумар. Ну, Галоўны калі ён герой і ўплятае які гумар, то гэты гумар ён хутчэй такога чорных адценняў. чорнага якраз майго улюбёнага адцення, і гэта неверагодна прыемна. Вось я, напрыклад, люблю слухаць падкасты пра true crime. І часам, калі ёсць у мяне адзін улюбёны падкаст, і героі гэтага, дакладней, вядучыя гэтага падкаста называюць свой true crime падкаст з камедыйнай падачай. Таму што камедыйная падача гэта менавіта тое, што дапамагае часам перажываць усе тыя жахі, якія яны расказваюць. Калі яны расказваюць там пра якога-небудзь маньяка, які расчляняў людзей, вельмі цяжка гэта ўсё расказваць на такіх сур'ёзных шчах. І каб не паехаць трохі дахам, гэта трэба крыху у пэўнай ступені сябе разнявольваць. І гэта ўсё трошкі зніжаць накал гэтага драматызму. Вось, і ў гэтай кнізе, якраз калі ты пачынаеш задумвацца пра ўсё гэта, калі ён расказвае пра расстрэлы, пра крэмацыі, а потым раптам дзе-небудзь такі дасціпны чорны жарцік. І ты троху з гэтага напружвання свайго выходзіш і крыху расслабляешся, таму што немагчыма ўвесь час перажываць аднолькава моцны накал эмоцый, асабліва такіх трагічных і драматычных. Вось ты сказала пра перапляценне трагічнага, камічнага ўсяго, ну, жахлівага у адным тэксце. А мне вельмі спадабалася, як Філіпенка структуруе увесь вось гэты свой аповед. Сама кніжка, раздзелы падзелены банальна, ну, галоўны герой, як яго завуць? Пётр Несцярэнка. Гэта дырэктар маскоўскага крематорыя, рэальна існуючая асоба, біяграфію якой Філіпенка ўзяў, дзякуючы ёсць такая расійская была, яна ўсё яшчэ існуе, ці яна, карацей, расійская праваабарончая арганізацыя «Мемарыял», якая вельмі шмат добрага зрабіла менавіта Для якая захавання зараз памяці. для захавання памяці спадчыны вось гэтай, для данясення людзям гэтых усіх рэчаў. І зараз, наколькі я ведаю, пэўны час таму яе закрылі ці забаранілі, штосьці такое. Я Яе не надта забаранілі, глыбока. здаецца, на тэрыторыі Расіі, бо яны займаліся нязручнай памяццю, нязручнымі ўспамінамі для сучаснага грамадства. Ну так, я не надта глыбока пагружаная ў расійскі кантэкст, таму вось, ну, тое, што да мяне далятала, я ведаю, што яны атрымалі Нобелеўскую прэмію міра. Ну і тады ж у той жа год 2022, калі Нобелеўскую прэмію міру атрымала арганізацыя «Мемарыял», вось я чытаю, што яна была фармальна ліквідавана ў Расійскай Федэрацыі паводле рашэння суда, то бок наогул яе ліквідавалі. Вось тады ж Нобелеўскую прэмію міру атрымаў наш беларускі праваабаронца Алесь Бяляцкі і таксама украінская арганізацыя «Цэнтр грамадзянскіх свабодаў». Ну і гэтая арганізацыя «Мемарыял», яе супрацоўнікі, яны дапамагалі Філіпенку ў атрыманні нейкіх матэрыялаў, яны далі яму стэнаграмы допытаў, і ўласна у форме допытаў пабудавана гэтая кніга.
Вось гэта ўсё, да чаго я вёл. Так. Структура кніжкі, раздзелы гэта першы допыт, другі допыт, трэці допыт, колькі іх там 5, здаецца, было. Не памятаю, у мяне Вось. няма кніжкі побач са мной. Ну, у мяне таксама пад рукой няма кніжкі. Гэта, дарэчы, гэта адна з тых кніжак, якая не затрымаецца ў вас надоўга. Людзі папросяць у вас яе перачытаць, ну, пачытаць узяць. Вось Вось. мая кніга якраз такі паехала чытаць. Ну, Чытацца. гэтаксама і мая. Але Філіпенка ідзе далей, і я тут бачу яго вялікае развіццё як пісьменніка. Ён не толькі робіць вось гэтыя, ну, у форме допытаў афармляе свой аповед. Ён спалучае гэта з успамінамі галоўнага героя Петра Несцярэнкі і разам з яго нейкімі лірычнымі разважаннямі. І гэта ўсё настолькі пераплецена, настолькі тонка адно уліваецца, а другое выліваецца, што ты проста, ну, для цябе гэта вельмі натуральна атрымліваецца. Як бы і ты часам, калі чытаеш, там на адной старонцы у цябе можуць такіх пераліваў адбыцца некалькі штук, што ты з адной рэальнасці і з рэальнасці вось гэтага маленькага невялічкага пакойчыка, дзе за маленькім сталом пры гэтай нахіленай цьмянай лямпе сядзяць двое, і адзін у форме дапытвае іншага чалавека, который там сядзіць у нейкай зэкаўскай робе. І Які разам з яшчэ тым, нядаўна быў даволі значным у саюзе чалавекам важным. менавіта. І вось вось гэты значны чалавек, ён разумее, што ён значны чалавек, і ён рэзка пераглядае у свае ўспаміны, калі ён быў значным чалавекам, альбо калі ён ішоў да вось гэтай сваёй пасады. І разам з тым уплятаюцца яшчэ яго лірычныя разважанні пра яго любоў, пра яго каханне. Прычым гэтае каханне, як бы, я не ведаю, наколькі гэта праўда, што, ну, гэта ягонае першае каханне, Вера, которая і якое вось галоўны герой Пётр Несцярэнка пранёс праз усё жыццё. І да яе ён Вось. уласна і звяртаецца ў сваіх гэтых. Ён піша як быццам бы лісты ёй гэтай сваёй каханай актрысе, якая, канешне, вельмі не хочацца сказаць, непрыгожа з ім паступіла, кожны Ты хочаш выжываў як сказаць мог у слова гэтай лаферын, сітуацыі. да? Гэта сказаў ты. Так што калі што, у каментарыях все свае негатыўныя водгукі пішыце ў адрас Сярожанькі. Пішыце, яны заўсёды ж пісалі ўвесь негатыў на мяне. Нічога, пішыце. Ты вытрымаеш. Вось. Ну і трэба Эм, сказаць наогул, хто такі важны гэты значны чалавек. Пётр Несцярэнка, як мы ўжо агучылі, што гэта сапраўдны чалавек, і ён падчас акурат гэтага перыяду рэпрэсіі сталінскага тэрору ён стаў дырэктарам маскоўскага крематорыя, першага крематорыя, калі я не памыляюся. І гэта такі цікавы чалавек, які, займаючы ў тыя часы ў такой дзяржаве такую важную пасаду, не быў такім ажно палкім прыхільнікам гэтай улады. Ён, як мне падаецца, зусім не быў нейкім там палкім сталіністам, ён хутчэй быў апартуністам. Такі чалавек, які пры любой уладзе знойдзе сабе месца, таму што, ведаеце, кушаць хочацца і выжываць таксама хочацца. І тым цікава месца, дзе ён апынуўся пасля, вось гэтыя допыты, вось гэты маленькі пакойчык, і як ён камунікуе з чалавекам, які вядзе допыт, гэты перапяліцца прозвішча. Гэта таксама, дарэчы, мгм. рэальны чалавек, наколькі я таксама чытала, што Філіпенка потым ён знайшоў гэтага следчага перапяліцу, які дапытваў гэтага чалавека Несцярэнку. Падрабязнасцяў я не ведаю, але вось у інтэрв'ю Філіпенка казаў пра свае пошукі, што так, гэтага чалавека ён знайшоў. Мне просто вылецела з галавы, калі ты казала пра вось гэтыя лісты даверы. Калі ну, у пэўны момант, ну, спачатку, калі ты чытаеш кніжку, ты ўспрымаеш вось гэтыя лісты як, ну, магчыма, як сапраўды фізічна напісаныя лісты там сінім атрамантам на белай там альбо крэмавай паперы, скажем так. Але Рамантыка. прачытаўшы там 2/3, асабіста мне ў галаву пачынае ўразацца думка, што ўсе гэтыя лісты гэта проста, я не ведаю,
прамоўленыя словы ў адкрытую фортку у спадзеве, што я не ведаю, недзе чалавек на тым канцы свету, на тым канцы краіны пачуе, ну, вялікай краіны СССР, пачуе цябе, твой зварот да сябе. Вось. І што ўсе гэтыя лісты, яны напісаныя былі толькі ў свядомасці самога Несцярэнкі. Прычым у гэтых лістах сам герой паўстае вельмі, не ведаю, вельмі такой тонкай, ценькай душой. Ён вельмі начытаны чалавек, ён вельмі інтэлігентны чалавек, ён можа разважаць абсалютна на розныя тэмы, ён можа жартаваць абсалютна на розныя тэмы, ён можа, знаходзячыся ў такой катастрафічнай для сябе сітуацыі, знаходзіць паралелі, там, я не ведаю, у сусветнай гісторыі, у сусветным мастацтве, у сусветнай літаратуры. І вось гэтыя лісты для яго робяцца, ну вось, як я казаў, ён іх адсылае, я не ведаю, у сусвет, каб вера недзе іх пачула недапрамоўленымі. Але, ну, для мяне асабіста я у канцы пастанавіў, што нават яны не былі прамоўлены, яны былі проста пракручаныя ў галаве, і гэта быў такі сабе спосаб Несцярэнкі уцекчы ад той нязручнай рэальнасці, нязручнае слова сёння, слова вечара будзе, ад той нязручнай рэальнасці, я вельмі, канешне, так інтэлігентна выразіўся, нязручная рэальнасць, ад той нязручнай рэальнасці, у якой ён аказаўся. Бо, як бы, магчыма, ён фізічна знаходзіўся насупраць чалавека ў форме, а усёй сваёй існасцю ён злятаў разам з вось гэтымі прыгожымі словамі, прыгожымі зваротамі да свайго любімага чалавека. Ну, мне адразу і чамусьці ўяўлялася, што гэта не нейкія сапраўдныя лісты. Я бачыла гэта пэўным дзённікам, напісаным менавіта ў такім фармаце, таму што часам людзі пішуць дзённікі, гэта такі даволі распаўсюджаны літаратурны троп. Мне чамусьці зараз у галаву прыходзіць толькі адна папсовая кніжка, але распаўсюджаны троп, калі чалавек піша свой дзённік, звяртаючыся да нейкай асобы. Гэта можа быць нейкая вядомая асоба, або вось як у гэтым выпадку проста блізкі герою чалавек, якому ён можа даверыць свае таямніцы. Пра якую папсовую кніжку ты падумала? Чаму гэта сказаў ты так, нахіліўшыся да мікрафона? Ёсць такая кніжка, вельмі папулярная зараз, таму што экранізацыя яе выйшла зусім нядаўна. Гэта кніга вельмі вядомай у тик-току пісьменніцы Колін Гувер, якая называецца «It Ends With Us». Там галоўная гераіня піша дзённікі у выглядзе лістоў да вядучай Элен Дэджэнерыс. Яна да яе звяртаецца і расказвае ёй пра сваё жыццё. Вось такая папсовая кніжка. Я чамусьці падумаў пра дзве іншыя кніжкі. Першая гэта «Кветкі для Элджернана», дзе ён там, галоўны герой, вядзе дзённік, і таксама там, здаецца, Але ён, па-мойму, ні такога не звяртаецца, ён проста вядзе І дзённік, другая- яму трэба было весці дзённік, каб паказаць, як ён эвалюцыянаваў. Там быў дзённік чалавека, які вось гэтая папулярная фігня, калі людзі купляюць кветкі для Элджернана і пішуць, што гэта за гаўно, чаму ў гэтай кнізе так шмат арфаграфічных памылак. А там сэнс у тым, што герой спачатку, ну, можна сказаць, разумова адсталы. Я так не Конечно. надта мякка, але а потым з цягам часу, калі ён вось праз гэтыя эксперыменты праходзіць, атрымлівае гэтае лячэнне, і відаць, як ён эвалюцыянуе, то бок як ягоны стыль пісьма змяняецца, колькасць памылак змяншаецца і гэтак далей. Вось. Але, здаецца, ён там ні да кога не звяртаецца. Ну, але я магу памыляцца, я чытала гэту 100 мільёнаў Я гадоў таксама, таму. у мяне вось такое адчуванне, што ён ўсё ж такі звяртаўся там, магчыма, да нейкага доктара ці штосьці такое. Ну ладно, калі вы чыталі нядаўна, Дакладна- раскажыце, бо я чытала гадоў Вось. 15 таму, але я дуже люблю гэтую кніжку. Я не сказаць бы, каб любіў гэту Ладно, не кніжку, я 15, чытаў яе ў 20. 10 годзе. Ой, 20, Вось. 10. Карацей, Э, няважна, я з А матэматыкай другая не вы. кніжка, якая мне адразу прыгадваецца, гэта Эрык Эммануэль Шмідт «Аскар і І розавая матухна дама. ружа». Па-беларуску А, «Аскар і матухна ружа». Яна ёсць па-беларуску? Яна ёсць па-беларуску, калі ты не ведала.
Не ведала, бо я не чытала, я не люблю Эрыка Эмануэля Шміта і наогул з французскай літаратуры не заўжды сябрую, але Пераклад з Дмітра Коласа выйшла там нейкім абмежаваным тыражом, і гэта было выданне білінгва. Пра што мы казалі? Мы казалі пра тое, пра вось гэтае я кажу, спалучэнне, што і мы хутчэй гэта казалі. быў для мяне гэта было Мгм. падобна проста да дзённіка, і ён выбраў такую форму звяртацца Мгм. да кагосьці знаёмага. А таксама ты Нават яшчэ калі там нават калі ты гэта было і так, то ну, калі я там памыліўся, мне было вельмі прыемна памыліцца, бо ну ўсё адно вось выбудоўваць свае тэорыі на гэты конт, адпіхваючыся толькі ад таго, што напісаў Філіпенка, гэта надуманае, але гэта прыемна надуманае. ну так. І таксама ты згадаў тое, што персанаж герой вось гэтага Пятра Несцярэнкі даволі адукаваны. І тут хочацца згадаць ягоныя карані, ён усё ж такі арыстакрат. Не трэба пра гэта забываць. Ён з арыстакратычнай сям'і, хаця і збяднелай. Але тым не менш, я мяркую, што пэўны ўзровень адукацыі даволі якаснай ён атрымаў. Таму можна цалкам упэўнена казаць пра ўзровень адукаванасці гэтага чалавека. Тут цяжка пераказваць сюжэт кнігі, таму што гэта не нейкае там падарожжа героя ці яшчэ што мы проста бачым ужо факт. Быў чалавек, гэта ўсё наадварот, і тот, хто быў всем, тот станет нікем. І Вось. Ну першыя і сталі апошнімі. Гэта а тут у Біблія, нас калі на што. такі адукаваны. І тут у нас перад намі ўжо факт, чалавек знаходзіцца, ну можна сказаць, за крок ад таго, каб паўтарыць лёс людзей, з якімі ён, можна сказаць, працаваў. То бок да І яго ў ён крэматорый Мгм. прывозілі людзей пасля расстрэлу. І ён цалкам разумее свой далейшы лёс. Ён разумее, што ён не аджыве вельмі шмат. І таму ён не тое, каб вырашыў адцягнуцца напоўніцу, як бы ў такіх умовах гэта даволі складана, але ён вырашыў на гэты конт асабліва не заганяцца. Ён проста прыняў тое, што з ім будзе, і яму не тое, каб цікава нават вось гэта ўсё, але яму неяк нават і неабыякава весці гутарку з вось гэтым даволі, сказаць па шчырасці, абмежаваным Так, як его, цалкам прымітыўным кусаўцам. чалавекам. Іншых туды ў Вось. следчыя не бралі. Бо так, ён там штосьці неяк там аджартоўваецца. І спачатку я асабіста глядзеў, бачыў, што гэты нкусавец у яго неяк так рэзка абразае, магчыма, там ён не дапускаў для сябе ніякіх такіх жартаў, а пасля ты разумееш, што ён банальна іх не разумеў вось гэта. Чаму рэзка Несцярэнка пачаў гаварыць пра нейкую культуру, чаму ён рэзка тут тую ці іншую гістарычную постаць успомніў. Бо магчыма, там не было нейкіх гістарычных постацей, я зараз сам прыдумляю, бо тэкст чытаў даволі далёка, але вось гэтыя матывы яны ў галаве заселі. І вось гэты перапяліца, ён чалавек недалёкі, ён з драўлянай галавой. І Несцярэнка гэта выдатна бачыў і ціснуў, можна сказаць, яму крыху на балючыя кропкі, бачыў прабелы ў ягонай адукацыі, якіх было І вось зашмат там. гэта была ягоная, скажам так, аддушына апошніх гадоў. Як бы падсцібаць вось гэтага чувака, Затроліў. который нават там да канца свайго жыцця так і не зразумее, як жорстка яго падсцёбвалі. І Нехцярэнка, божа, яго Нехцярэнкам назваў. І Несцярэнка Як ты гэта вымавіў, Нехцярэнка? Нехцярэнка. І Несцярэнка, магчыма, сам разумее, што гэта такі канвеер, што сёння ён сядзіць на вось гэтым, я не ведаю, рыпучым табурэце, а заўтра на гэтым рыпучым табурэце акажацца сам перапяліца, бо сістэма працуе, канвеер запушчаны, і той, хто калісьці быў першым, можа і аказацца рэзка, нечакана для самого сябе знянацку апошнім. І так, таму што калі ў сістэмы заканчваюцца ворагі, такая актуалачка, калі ў сістэмы заканчваюцца ворагі вось па-за іх сістэмай, сістэма ўжо працуе, механізм ужо запушчаны, і гэта ўсё ўжо круціцца, і таму гэтая сістэма пачынае падмінаць пад сябе
часткі Сваіх сваёй жа. сістэмы, і страўнік пачынае працэс стрававання самога сябе. Ну і вось Вось. акурат вось у гэтым тролінгу перапяліцыі і заключаецца вось гэты чорны гумар рамана, калі герой разумее змрочнасць, трагічнасць і ў прынцыпе безвыходнасць свайго становішча, ён просто падсцёбвае яго, пачынае троліць і У скажаць, тебе есть прыклад, у тебе есть прыклад? тым-то і сэнс, што яны ўсе засталіся ў кнізе, блін. А, Разам з тым, у мяне такое адчуванне, як быццам бы герой усё ж такі спадзяваўся, усё ж такі пакідае Філіпенка свайму герою нейкі праменьчык надзеі на тое, што выратаванне магчымае і што, можа быць, і гэтым разам ён усё ж такі пазбегне смерці. а мне Ён здаецца, не. Мне здаецца, што Несцярэнка дакладна разумеў, што яго чакае. Ён дакладна разумеў, што выйсця з вось гэтых казематаў дакладна не будзе. тады проста цікава, Вось. як чалавек, які штодзённа сутыкаўся са смерцю, гэта вось такая паралель, ягоная праца. Наогул, калі не памыляюся, вось крымулятар, слова, якім названы раман, гэта механізм, які перапрацоўвае рэшткі там костак, зубоў, то бок калі ты спальваеш чалавека ў крэматорыі, у печы, ён спальваецца не цалкам. Застаецца вось гэты парэшткі чалавека, але разам з тым могуць заставацца даволі там вялікія элементы костак, зубоў, тое, што не згарае папросту. І вось крэмулятар гэта тая машына, якая ператварае вось гэтыя рэшткі таксама ў попел. Ну і крэмулятар, уласна, гэта сам Пётр Несцярэнка, які працаваў ва ўсёй гэтай сістэме, і гэта зноў жа класнае параўнанне з гэтай сістэмай, якая так жа, як той крэмулятар, пераробіць у рэшткі усіх, хто ў яе трапіць тым ці іншым чынам, як яе прыхільнік і як яе там не веду апазіцыя гэтай сістэме. Для сістэмы абыякова. Ну, ведаеш, проста Несцярэнка ён супрацоўнічаў вельмі доўга з вось гэтымі людзьмі, з мкусаўцамі. І ён дакладна разумеў, што як бы іншага шляху ў яго не будзе. Ён ведаў, што ўся вось гэтая крыша, которая яго крышуе, што цяпер гэтай крышы няма. Што ўсе людзі, якія за яго маглі заступіцца, якія маглі яго абараніць, яны альбо мёртвыя, альбо яны сядзяць і маўчаць, баяцца штосьці вякнуць. Вось. А Ну і машына зноў жа вельмі вялікая. актуальная тэма таго, што яго гэтая сістэма ўжо пасадзіла на гэтае крэсла насупраць следчага, і гэтая сістэма не можа прызнаць сваю памылку і вызваліць яго, таму што тады акажацца, што сістэма недасканалая, а такога быць не можа. Гэта таксама суперактуальная тэма, калі яго ўжо ўзялі, то знойдуць, яны спрабуюць там капацца ў яго мінулым, чаму перад намі паўстае ўсё жыццё гэтага Пятра Несцярэнкі, таму што ён гэтаму следчаму перапяліцу расказвае сваю біяграфію, можна сказаць, што ён рабіў. І Філіпенка, наколькі я ведаю, таксама прарабіў увесь гэты шлях. Ён пабываў там у абсалютна розных гарадах і краінах. Ён быў і ў Кіеве, і ў Стамбуле, то бок геаграфія даволі шырокая была. Розныя гарады расейскія, Парыж, карацей, вось усе месцы, у якіх пабываў сам Несцярэнка, і якія ён апісвае, вось тое, што перад намі паўстае ў ягонай гісторыі яго жыцця, якую ён апісвае перапяліцу, вось паўсюль Філіпенка таксама быў. Гісторыя майго жыцця. Наві бэнд урываецца ў нашыя шыроты. І ўся гэтая гісторыя, яна вядзецца да свайго лагічнага заканчэння. Ты, як бы разумееш, што допытаў будзе там 3, 4, 5 пэўная ступень, і як ты Але гэта не сказала, важна, але колькі іх гэта не будзе, важна. фінал адзін. Фінал адзін і фінал зразумелы. Але вось як ты згадала, як бы нават калі Несцярэнка ні ў чым не вінаваты, вельмі цікава назіраць за вось гэтым тупым следчым, у которага ёсць пэўныя алгарытмы, у якога ёсць пэўныя шаблоны, пад якія яму трэба гэтага таварыша Несцярэнку проста падбіць, падкаціць. І да імправізацыі ён не здольны, таму што Да творчая жылка імправізацыі ў такіх людзей абсалютна. адсутнічае. Так а навошта яму імправізаваць, Так. калі ёсць Схемы. ужо адладжаныя схемы? Табе
просто трэба падладзіць. І ён там стараецца, намагаецца падлавіць Несцярэнку пад адну з вось гэтых схем. Так, ён там пра рэлігію з ім нешта пачынае размаўляць, потым пра белых, пра чырвоных, потым пра ягоны побыт за мяжой. І ён Смерць заўсёды яны таксама там абмяркоўваюць, вось. што І асабліва заўсёды іранічна. ён яго падлоўлівае, і гэта настолькі вось празрыста бачна, наколькі вось, ну, ён проста чакае ад чалавека пэўнага слова, ну, слова адмашка, ад якога ён ужо можа Трыггеры, там за які пачаць можна зачапіцца, так. раскручваць далей і падкруціць пад вось гэту схему, і ўсё, і далей па этапе да пабачэння. Наступны заводзіць, завесці, калі ласка, наступнага. Вось. Таму, ну, і вось гэтым бачная вось гэта тупарыласць сістэмы і жах адначасны, калі у такіх, ну, недалёкіх людзей аказваецца ўлада ў руках. І вось І гэта вельмі часта менавіта ў іх яна і гэта аказваецца. так, і вось гэта Гэта і вельмі гэта жахае, гэта гісторыя, вельмі якая як жахае. быццам бы на працягу многіх стагоддзяў мы сутыкаемся з адным і тым жа. Гэта як быццам бы тое, што не мяняецца, якія б ні былі дзяржавы, рэжымы, сістэмы і гэтак далей, але вось схема працуе аднолькава. І яшчэ цікава, што гэты твор вось ты не прачытаў чырвоны крыж, а я яго чытала, і мабыць чырвоны крыж гэта акурат мая улюбёная кніга філіпенкі. Не спойлерыць толькі. Я не буду спойлерыць. Гэта кніга, якую дужа любіць мая бабуля, таму што такая тэматычна для яе была кніжка вельмі блізкая, і яна абмяркоўвала з сяброўкай, у іх быў па тэлефоне кніжны клуб, яна аддала потым сяброўцы, яны па тэлефоне гэта абмяркоўвалі. І чырвоны крыж гэта кніга, якая расказвае, зноў жа мы бачым своеасаблівую споведь. У нас ёсць галоўная гераіня 90гадовая бабулька, якая расказвае сваёй маладой суседцы пра тое, як у маладосці яе адправілі ў гулаг, таму што яе муж трапіў у палон да немцаў падчас другой сусветнай вайны. Ну і зразумела, трапіў у палон, все, ты ўжо не савецкі чалавек, гэта не нацыянальныя людзі, як кажуць некаторыя нашы з табой агульныя знаёмыя. Ну і тут таксама Філіпенка працаваў пры напісанні гэтай кнігі з дакументамі. Ён працаваў з дакументамі чырвонага крыжа гэтай арганізацыі і уласна на падставе гэтых дакументаў стварыў гэтую кнігу. І гісторыя падобная, часы тыя ж самыя, зноў жа ўспаміны чалавека, але тут ужо трохі больш пазітыўны лёс у гэтай жанчыны быў, бо калі яна 90гадовая нам пра ўсё гэта расказвае, значыць все ж такі не так драматычна склалася яе жыццё, як жыццё Петра Несцярэнкі. Таму калі ты маеш Я ад кніжку гэтай кніжкі чырвоны яшчэ крыж, па-руску не пазбавіўся, але калі вось чырвоны крыж пачытай. выйдзе па-беларуску, я ўсё ж такі буду Ну чытаць тады можна па-беларуску. дачакацца, сапраўды, раз ужо нам анансавалі, абяцалі, што іншыя раманы Філіпенкі Я будуць не чуў перакладзеныя. пра іншыя раманы, тое, што Я мне чу Чырвоны крыж, я таксама чуў, што гэта даволі папулярная штука. Гэта адна з папулярных ягоных, адна з самых папулярных ягоных перакладзеных кніжак, бо так. яна Яна была вельмі па-нямецку 4 гады таму выдадзеная, калі я не памыляюся. і І вось менавіта па-іспанску, немцы, па-англійску. І менавіта чырвоны немцы крыж вельмі таксама актыўна. Чырвоны крыж таксама ўвайшоў у вось гэты нейкую там типа супер-пупер кніжкі тваёй любімай Опры Уінфры альбо там каго там з Я гэтых першы раз чую пра мою амерыканцаў. любімую Опру Вінфры, але В сэнсе, я, ты ж дарэчы, заўсёды цытуеш. хоць раз, прывядзі мне прыклад. Але у мяне адкрыты зараз старонка, па-першае, з перакладамі, на якія мовы, я не ведаю, ці выйшла на ўсіх гэтых мовах, але правы былі прададзеныя ў Чэхію, Нідерланды, Францыю, Італію, Швецыю, па-нямецку таксама гэты твор ёсць. Гэта Я нават знаёмы з перакладчыцай Рут, которая перакладала па-нямецку. А за крымулятар ён атрымаў вельмі прэстыжную швейцарскую, калі не памыляюся, прэмію Трансфьюж, я не ведаю, як гэта чытаецца, я ўжо неяк зачытвала гэта ў літнавінах за Я раман магу крымулятар. прачытаць гэта слова па-шведску. Я ідэальна чытаю па-шведску. Мы нядаўна высветлілі, так, вы яшчэ не ведаеце пра гэта, але мы высветлілі, што Сярожа свабодна валодае шведскай, прынамсі на Я ўзроўні свабодна чытання. чытаю па-шведску, я нічого не разумею, але свабодна чытану. Мы гэта высветлілі, калі Сярожа вырашыў зірнуць па-шведску спіс назвы твораў Фрэдрыка Бакмана, знакамітага шведскага пісьменніка, аўтара кнігі «Мужчына па імені Уве». І Сярожа пачаў чытаць назвы ягоных твораў і зразумеў, што, гэтае слово падобнае да нямецкіх, і свабодна
чытаў усе Я гэтыя назвы? чытаю, я разумею, божа, як яны па-шведску гучаць, як гэта клёва гучыць. Вось Так гэта што было раптам забаўна. на небасхіле беларускай перакладной літаратуры хутка запаліцца новая зорачка. Гэта Сярожа Матырка, перакладчык яшчэ і са шведскай. Навошта ты засунуў 2 пальцы ў рот? Не, гэта я паказваю тое, што ты гаворыш абы што, і мяне ад тваіх слоў як бы так. Як Вось. быццам бы першы раз. Пра чырвоны крыж я начуты вельмі вельмі шмат добрых слоў, таму магчыма я яго прачытаю. Вядома, калі гэта кніжка выйдзе па-беларуску, я прачытаю яе нашмат хутчэй. Вось, хоць яна ў мяне па-руску ёсць. Вось я Калі нас ўпэўнены, хтосьці што чуе, хто здольны на гэта ўплываць, то калі ласка, who хутчэй knows, who выпусціце. knows. Ну, я дакладна ведаю тое, што вось гэтая кніжка, якая крэмулятар, як яе? Крэмулятар дакладна спадабаецца маёй маме, хоць для яе будзе даволі цяжка чытаць вось гэтую, ведаеш, перасоўванне там з адной рэальнасці ў іншую. Ну, цяжка будзе захаваць это. Ўсё ж такі мая маці больш прыхільніца лінейнага аповеду. Мая Вось, бабуля, але дарэчы, таксама. Яна, калі бабуля шмат чытае, і калі яна чытае нейкую кнігу, дзе падзеі, нават хоць яны і пранумараваныя, напісана, што там 15 жніўня 25-го года, умоўна, наступная глава там 15 верасня 1937-го. Ёй усё роўна вельмі цяжка перасоўвацца. Ужо не так, мабыць, мозг працуе хутка, каб апрацоўваць такую інфармацыю. Я таксама не вельмі люблю, калі мяне кідае проста з часу ў час. Гэта, ну, пэўная дадатковая праца над не, кнігай. я Не люблю заўсёды гэта гэтыя пазлы лёгка. складваць, ням-няма. Ой, я просто забываю, що там было, які год быў мінулая частка, і ой, часам даволі цяжка гэта мне Цябе ўсё проста даецца. альцгеймер ўжо ўсё. Слухай, ну 31 год гэта ўжо, ведаеш, гэта ўжо так песочак троху пачынае паціху. Я тут на пляжу Як трохі там сижу, пакуль мы з табой унучач размаўлялі, насыпалася. унучачка, як завуць таго немца, который пастаянна зводзіць мяне з ума? Альцгеймер, бабуля, альцгеймер. Так, так. Ну і трэба згадаць, што гэта адна з тых кніг, на якую у нашым кніжным клубе, мне падаецца, была найбольшая колькасць водгуку. Мы перыядычна вось у канцы зачытваем з кожнай кнігай, мне здаецца, з кожным новым выпускам водгукаў становіцца ўсё больш. Мне падаецца, што ўсё больш людзей разнявольваецца і вырашае таксама прыняць удзел хаця б такім чынам віртуальна ў запісе падкаста. Таму на кожную чарговую нашу кнігу для абмеркавання з'яўляецца ўсё больш водгуку. Ці проста мы па нарастаючай бярэм такія кнігі, якія выклікаюць эмоцыі, якія людзям хацелася б выразіць. Але тым не менш на гэтую кнігу мы атрымалі даволі шмат водгукаў, таму зараз да нашага кніжнага клуба віртуальна першай далучаецца Дар'я, якая напісала вось такі тэкст нам. Вітаю, Наста. Жадаю падзяліцца сваімі эмоцыямі і думкамі, пачуццямі пасля чытання рамана «Крэмулятар». Раман я прачытала за суткі з перапынкамі на хатнія дзіцячыя клопаты. Я часам буду ўстаўляць свае рэмаркі, таму што кніга сапраўды яна там 200 з нечым сторонак, і чытаецца яна даволі хутка, нават нягледзячы на такую няпростую тэму. За колькі ты яе прачытаў? Ты яе чытаў адразу ці неяк адкладваў? Я яе запаволіў спецом, я проста перанёс чытаць у грамадскі транспарт. Мне там 40 хвілін, 30 хвілін дабірацца да працы, таму як бы, ну, яна ў мяне расцягнулася дзён на 5. Ну, вось я прыкладна так жа. Я чытаю далей ад Дар'і. Калі я спрабавала адказаць сабе на пытанне, чаму ў мяне столькі заняло часу, акрамя колькасці старонак, я зразумела, што я не жадаю адчуваць пах попелу на сабе ні секунды і жадалася пазбавіцца ад гэтага хутчэй. Вось бачыш, як цікава, Дар'я чытала хутчэй проста таму, што ну хацелася, каб гэтая кніга хутчэй скончылася. Ну, в прынцыпе, яе можна зразумець. Наступнае пытанне, якое ў мяне паўстала да сябе, ці было табе брыдка чытаць пра гэтыя падзеі. Мой адказ не. Мне было хутчэй страшна, што гісторыя паўтараецца і гэтыя падзеі, хай нават у іншай праяве, ёсць цяпер у маім нашым часе. І яшчэ страшней, што нашы склады суперажыванняў апусцелі, і мы перастаём аплакваць і пачынаем смяяцца. Потым я, мусіць, 2 тыдні не магла зразумець, што я адчуваю да рамана. Я больш успрымаю гэты раман як урок гісторыі, дзе нам расказваюць пра чалавека таго часу, пра той час, і то ў рамках таго, што нам дазваляюць ведаць. Перапяліца для мяне дурны, безыдэйны чалавек, якога надзялілі правам вырашаць, хто попел, а хто не, недапушчальнае, дапушчальнае, у якога галоўным жаданнем, напэўна, з'яўляецца кар'ерны рост або кватэра з лепшымі ўмовамі. Вось гэта якраз тое, што мы з табой абмеркавалі, што гэта проста
дурны чалавек, у руках якога ёсць улада, якую проста яму далі, і цяпер ён карыстаецца гэтай уладай для сапраўды свайго нейкага прасоўвання ці так сапраўды кар'ернага росту. Дырэктар крэматорыя удзельнік усіх злачынстваў, учыненых карнай машынай. Ён нічым не адрозніваецца ад карнікаў. Ён быў таксама нададзены ўлады, і яму падабалася мець гэтую ўладу. Падабалася адчуваць, што ён можа вырашаць, як і каго крэміраваць, простага чалавека ці знакамітага. Ён як травінка, куды вецер, туды і схіляе сваё сцябло. Мне здаецца, што я ўсё роўна не да канца зразумела свае пачуцці да гэтага рамана, але перачытваць пакуль не гатовая. І вось Дар'я закранула тую тэму, якую, мне падаецца, мы з табой абмінулі спецыяльна ці не, але наша стаўленне да персанажа Пятра Несцярэнкі. Вось Дар'я Мгм. тут вельмі чётка выразіла сваё стаўленне да гэтага чалавека, што ён такі ж удзельнік карнай машыны, як і перапяліцца, і ў прынцыпе ён нічым ад яго не адрозніваецца. Хоць я ў пачатку сказала, што гэты чалавек хутчэй апартуніст, чым сапраўды палкі прыхільнік ідэй сталінізму, але тым не менш мы можам гэта казаць і ў нашым часе. Калі ты ўдзельнічаеш у гэтай сістэме, ты яе падтрымліваеш так ці інакш. Нават калі ты ў галаве сабе гэта тлумачыш нейкімі рэчамі кшталту, ну я ж раблю гэта, каб выжыць, ці там, а што яшчэ я нічога больш не ўмею, але ну тым не менш, працуючы ў сістэме, ты знаходзіся часткай гэтай сістэмы і здзяйсняеш тыя ж самыя злачынствы. Таму для мяне гэта Ведаеш, адмоўны персанаж. я ў Часткова. дзяцінстве пачуў, ну, вырас вось гэта з двух зол выбіраць меншую, так? Так. І я не меншае, я не асацыяваў слова зол, я разумеў, што гэта Як множны зло. лік, але не разумеў, што гэта зло, я думаю, што гэта зла. Слухай, тут у Разумееш, тэму. наколькі гэта Клас. кладзецца вось цяперака мае вось гэтыя недаразважанні дзіцячыя. Несцярэнка гэта тыповы антыгерой. Табе не хочацца быць да яго падобным, але так ці іначай ты выбіраеш з дзвюх злых бакоў, ты ўсё адно выбіраеш нейкае меншае зло, каб хоць ну за штосьці зачапіцца, і таму ты, магчыма, яго больш-менш надзяляеш чалавечымі гуманнымі ўласцівасцямі ў гэтым сэнсе. І таму ты пачынаеш гэтага чалавека ачалавечваць і рабіць, ну, падганяць яго крыху пад сябе, каб хоць бачыць у ім штосьці вось такое, чаму б можна было пасуперажываць. І так Ну і Дар'я яна Філіпенка ўсё робіць для таго, каб яго ачалавечыць. Ён ці робіць ён гэта? ну, на Магчыма, кантрасце з гэта перапяліцам, ён выглядае больш адукаваным, а мы ўсё ж такі схільныя неяк але Філіпенка бліжэй. Філіпенка ні разу табе не кажа, што ён добры чалавек. Так, Ён так. проста паказвае ну, голыя факты. Ён, канешне, там па-мастацкі ўсё гэта апісвае, але ён табе ну, не дае канкрэтна такіх характарыстык, што вось ён там, я не ведаю, быў афігенным суперменам і выратоўваў людзей. Не. Тое, што ты яму пачынаеш суперажываць, гэта ну, выключна твае праблемы. Ну так, таму што я бачу яго на кантрасце з іншым чалавекам і як быццам бы апрыёры любога чалавека на вось гэтым зэдлічку на допыце насупраць следчага я ўспрымаю бліжэй да сябе, чым самога Мгм. следчага, і адпаведна ў мяне больш нейкіх чалавечых пачуццяў суперажывання менавіта да гэтага чалавека. І тут як быццам бы абстрагуюся ад яго досведу, што калісьці ён таксама быў каменьчыкам гэтай лавіны, які лічыў сябе нявінным, як пісаў Станіслаў Ежелец. Так, і тут ну, у гэтым таксама неабыякое майстэрства аўтара, ну, што ён стварае такі, як это, што ён ну, такую парадаксальнае становішча, такую парадаксальную сітуацыю канструюе, калі ты не ведаеш, як сябе паводзіць, бо ведаеш, заўсёды класна паводзіцца, калі ты выразна адрозніваеш чорнае ад белага, так? Нават вельмі класна паводзіцца, калі ты пачынаеш там заўважаць якія-небудзь адценні шэрага. Але вось гэтыя штукі, калі чорнае рэзка робіцца белым, шэрым, бурмалінавым і наадварот. Вось, ну, як ставіцца да гэтага ўсяго. Ведаеш, усе мы аднолькава там не любім
войну, можем там казаць, што мы не любім вайну, што мы не любім рабства і гэтак далей. І гэта, ну, гэта казаць вельмі лёгка такія рэчы, бо, ну, што вайна, што рабства, гэта, ну, Ну не так. мне табе гаварыць. Але калі Філіпенка стварае такую сітуацыю, што як бы, ну, рабяты, камон, бывае і вось паглядзіце і вось такое. Тут, канешне, такая здораўская кансталяцыя, каб паразважаць пра яе і абмеркаваць. Гэта, ну, Філіпенка, Несцярэнка хацеў назваць Філіпенка. Несцярэнка адназначна герой дрэнны, але ён трапіў у абставіны яшчэ горшыя, чым ён сам. І таму заўсёды хочацца, калі не дапамагчы слабейшаму, то хаця б, ну, паспачуваць яму. Хоць, канешне, потым вось гэты горкі прысмак попелу ў роце, як, ну, я не ведаю, як сказала там Даша, але, ну, вось гэта метафора, якую яна цягне з кніжкі Філіпенкі, на вельмі пасуе сюды. Наступны водгук, каментарый будзе ад чалавека, які ўжо ўдзельнічаў у нашым кніжным клубе сваімі водгукамі. Гэта Ілля. І Ілля таксама свой расповед пра гэтую кнігу пачынае з апісання Пятра Несцярэнкі. Прывітанне. Дасылаю свае ўражанні ад рамана Сашы Філіпенкі «Крымулятар». Галоўны герой шчыра распавядае пра свае хібы, што ён па натуры пяшчотны мяккі чалавек, але быў выхаваны бацькам жорсткім вайскоўцам, таму і ў далейшым жыцці вымушаны разважаць, як бацька ўспрыме ягоныя дзеянні. Таксама Пётр і на допытах вядзе сябе ўпэўнена, таму што толькі так можна працягнуць следства, а разам з гэтым адцягнуць расстрэл. Але прызнаецца чытачу, што гэта патрабуе ад яго вялікіх высілку. Такая шчырасць прываблівая, выклікае прыхільнасць. Вось, бачыш, тут Ілля якраз хутчэй адчувае прыхільнасць да галоўнага героя. Хвалюе, узнімае цікавасць да кнігі жахлівае апісанне расстрэлу, крэмацыі чалавека, пералічэнне колькасці расстраляных. Акрамя таго, займальна апавяданне лёсу Пятра Ілліча Несцярэнкі. Прачытаўшы кнігі, маю некалькі неразуменняў. Першае. Данос на веру падобна, што напісаў сам Несцярэнка. Гэта нечакана і выглядае не ў прынцыпах Пятра Ілліча. І вось Вера вярнулася ў нашае абмеркаванне, што ты можаш сказаць на гэты конт. Я бачу, Вера ты вярнулася ў ажывіўся. чат. Так. Ну што, ну бухі быў Нехцярэнка. Ну, слухайте, гэта такая даволі жыццёвая сітуацыя, калі ты ў моманце паступаеш, мабыць, неяк імпульсіўна, потым да цябе даходзіць, што ты нарабіў. Ну так, ну магчыма, ён напісаў гэта, ну, цалкам імаверна. Так не даставайся Вось. же ты нікаму, думаў ён у гэты момант. Менавіта. І проста потым вось гэты ганебны ўспамін ён усяляк выкрэслівае сцірае са сваёй памяці. Вось такая інтэрпрэтацыя цалкам Магчыма, магчымая. гэта абарончая рэакцыя мозгу акурат на тое, што ён Вельмі нарабіў. афігенна зрабіў Філіпенка, што ён не расказаў нам Вось і думайце цяпер гэтае самі. месца. Як бы Наколькі хаўністы Пятро Несцярэнка. Магчыма, калі перачытваць вось гэтую кніжку, ты там дзе-небудзь там па нітачках можаш знайсці, што ага, да ён свалота, гэта ён накатаў заяву на Верачку. Але, ну, цяпер першае прачытанне, і даволі даўно ў мяне было, сказаць па шчырасці, я проста, ну, падтрымліваю Іллю. І другое неразуменне, якое ўзнікла ў Іллі. Несцярэнка забіты. Разуменне гэтага на апошніх старонках кнігі вагалася то ў адзін, то ў другі бок. Але як чалавек можа апісаць ад першай асобы ўласны расстрэл і тое, што адбывалася з ім далей? Уся кніга дагэтуль чыталася быццам чалавек усё ж такі пазбег смерці праз расстрэл. Блін, я таксама, чытаючы кнігу, я ж не ведала яшчэ гісторыю гэтага рэальнага чалавека. Я так спадзявалася, што нешта ж адбудзецца. Нейкі хэпі-энд мусіць быць, ён выратуецца. Не, Але... гэта класна. Ну, як бы пазбягаць вось гэта звыклага тропа, ну, гэта ж здорава. Прарабіць усю працу за чытача і сказаць яму: вось, так, всё забіты, окей, ідём далей. Гэта ж для слабых. Ведаеш, ну, гэта заўсёды такія нязвыклыя прыёмчыкі, яны заўсёды як бы выйгрышныя, як мне падаецца. Вазьмі таго ж Джорджа Марціна, который там усіх сваіх герояў налева-направа. Ну і тут, канешне, я параўноўвала Джорджа Марціна з Філіпенкам. Ну, слухай, я з Хемінгуэем параўноўвала, нармальна, сёння дзень параўнання.
Таму, ну, вось у гэтым плане ісці нязвыклым тропам гэта даволі, хаця мне здаецца, штосьці падобнае ў літаратуры ўсё адно знайсці можна. Мне ў Хутчэй за гэтым ўсё. плане згадваецца нямецкі пісьменнік Ханс Фалада, і ў яго ёсць даволі цікавая кніжка, называецца Адзін у па-руску, Берліне? ну, адзін в Берліне, ой, гэта жахлівая назва, Jeder stirbt für sich allein называецца гэтая кніжка, па-руску называецца «Каждый умирает в одиночку». О, гэта І дарэчы, па-мойму, яна па-руску ёсць і пад такой назвай. Калі не памыляюся, яна выходзіла пад так, рознымі таму назвамі. што Я яе думала, што гэта розныя творы. можна я раскажу? Давай, дазваляю. Амерыканцы яе выдалі пад назвай адзін «Alone in Berlin», а немцы, справа ў тым, што Ганс Фалада хутка стукне 75 гадоў пасля яго смерці, і гэтая кніжка як бы перайдзе ў паблік дамейн, і аўтарскія правы будуць, ну, дасяжныя да 70 ўсіх. же трэба. 75, не 70, 70. 70? У Еўропе Неважна, 70. але хутка хутка гэты час наступіць, калі творы Ганса Фалады будуць ужо адкрытыя ўсім у вольным доступе. Але немцы, выдавецтва Aufbau Verlag, убачылі, што кніжка займела неабыякую папулярнасць у Амерыцы. Яны вырашылі сыграць апошнюю карту, яны як бы перавыдалі гэтую кніжку, которая выдавалася вельмі даўно. І яны таксама дапілілі назву вось там «Allein in Berlin», але яны яшчэ ўзялі Цярпілы, канешне. але яны яшчэ дадалі туды аўтарскую рэдакцыю, вось, абы толькі як-небудзь так зрабіць, каб гэты тэкст здаваўся крыху новым. Ну, ведаеш, як у нас у свой час выдалі Караткевічка «Пад сярпом тваім» там з усімі аўтарскімі этімі вырыскамі, которые калісьці цэнзары павыразалі. Чаму б і не? Мы гэтую кніжку чыталі на курсе, на якім, на 3-м курсе, абавязковая для чытання для ўсіх. Не, бранжу, на 4-м. І чаму я ўспомніў? Галоўны герой у самым канцы, зараз будзе мега спойлер, каму хто не хоча Я пачуць. заплюшчваю вушы. Галоўны Заплюшчваю герой вушы, што я сказала? заплюшчваю вушы. Навінкі Затульваеш анатоміі. вушы. Галоўны герой таксама, яго хапае гестапа, але яму ў апошні момант, у апошнія імгненні перадаюць ампулу з атрутай. І там ампула, яна даволі маленечкая, і ён, ну, А, што можна трымае раскусіць, як у шпіёнаў, Так, божа, клас. так, і ён трымае яе ў роце, а яго ўжо пасля допыту вядуць у нейкую катавальню, вядуць у нейкае, там не веду, груба кажучы, пад гільяціну яго вядуць. Чаму пасля слова катавальня ты паглядзеў на свой пакой? Ты сказаў катавальня, Вось. павярнуў галаву на свой пакой, мне стала страшна, хто там за кадрам. І як Ганс Фалада выбудоўвае такую класную сітуацыю, калі галоўны герой ляжыць, груба кажучы, пад гільяцінай, і ён не перакусывае вось гэтую ампулу з атрутай толькі таму, што яму вельмі цікава, яму карціць даведацца, што там будзе далей, якая будзе там апошняе імгненне, апошняя секунда ягонага жыцця. І гэта, ну, апісана настолькі там, ну, гэта некалькі абзацаў, але ты чытаеш, ну, я, прынамсі, калі чытаў гэта нават у арыгінале, я, ну, як бы, Ну, Ганс ты мяне Фалада майстар. заінтрыгаваў. Я проста шмат чула пра гэтую кнігу, але я ж кажу, думала, што гэта два розныя нейкія ягоныя творы, і ён вельмі папулярны апошнім часам і па-руску. Яна выходзіла па-руску, і яна сустракалася мне літаральна паўсюль. Экранізацыя ж была, калі не І памылюсь. таксама так, і экранізавалі амерыканцы пасля вось гэтай паспяховай, ну, паспяховага перакладу у Амерыцы. І таму яна там паўсюль пайшла грымець. Ну так, даволі... Ну все, я записываю спіс на чытанне, Сярожанька, Ведаеш, угаварыў. мне так падабаецца быць там, калі да мейнстрымным чуваком, калі ведаеш нас... Любіў гэтую кніжку, яшчэ да таго, як гэта стала мейнстрымам. Ну, не тое, каб любіў, нас прымушалі яе любіць ва ўніверы на 4-м курсе. Вось, але, ну, гэта адна з тых немногіх кніжак, которую мы чыталі, которая, ну, ведаеш, у канцы рэальна такі, ну, блин, рэспект.
Таму Ну і ну нешта вось падобнае ў мяне вось ну як заўсёды вось гэтыя недадумкі, которые сабе ў галаву піхаю, яны не дык абавязкова, гэта ж самае конечно, цікавае. каб яны былі праўдзівыя, каб яны мелі нейкае дачыненне да нашай агульнай размовы, але ну яны абавязкова мусяць Чытацкія быць прамоўленыя. інтэрпрэтацыі звычайна нашмат цікавей, чым тое, што хацеў сказаць аўтар, я магу Цікавейшыя. так Ну сказаць. давай. І заканчвае гэты тэкст свой Ілля словамі: «Не было ў бліжэйшых планах чытаць кнігі Сашы Філіпенкі на расійскай мове, у выніку выйшла ўражальнае знаёмства з яго творчасцю». Ну, я думаю, што сапраўды варта было гэта прачытаць. Што каментар Іллі? У тым ліку і каментар Іллі, улічваючы, што ён пастаянны ўдзельнік нашага кніжнага клуба, але просто калі ведаеш, у нас у канцы спытаюць: раіце вы гэтую кнігу для чытання ці не раіце? Я б Канешне, сказала, што ну я б абавязкова. параіла так сапраўды. Абавязкова. Гэта такая невялічкая кніжка, которая прымусіць цябе банальна ўключыць мазгі. Задумацца, як кажуць гэтыя, прымушае задумацца. А зараз, каб крыху разрадзіць абстаноўку вось гэтымі жарцікамі, самасмеечкамі, я зачытаю адзін каментарый, які я знайшла якраз калі шукала вашыя водгукі на крэмулятар, я знайшла ад чалавека, які пакінуў у графе імя бліскавічныя жарты за 300, пакінуў радок. І пытанне: што было б, калі б нейкая Аня звяла ў нас сярожу матырку? 1, 2, 3, кніжны клуб Гош. Але ведаеш, атрымалася так, што нейкая Аня звяла у Насты і сярожы другую Насту і атрымаўся кніжны клуб Гош дзесьці там ці тут. Да там Ты смяешся з ладно. бліскавічнага жарту за 300? Не, я смяюся з той Ані. Наступны каментарый, водгук, міні-рэцэнзія на кніжку «Крэмулятар» будзе ад Яўгена. Яўген піша: «На жаль, пазітыўны ўплыў падкаста трохі спазніўся і прачытаў па-расейску». Бачыце, на мяне таксама пазітыўны ўплыў падкаста не паўплываў, і я прачытала кніжку яшчэ год таму па-расейску. Кніжка выдатны прыклад, як можна напісаць няцяжка, не грузячы чытача пра складаную тэму. Але з іншага боку, менавіта таму па моцы ўражанняў для мяне яна прайграе іншым кнігам пра рэпрэсіі. Пры гэтым застаецца тым, што можна параіць сябрам і знаёмым, якія цікавяцца беларускай літаратурай. Вось гэта тое, што Сярожа казаў у пачатку пра стыль Філіпенкі, які дазваляе вось так больш як нейкі журналісцкі артыкул, таму што Філіпенка выдатна разумее павевы часу, што у людзей зараз не так шмат часу, сіл, ну і будзем шчырыя, жаданняў чытаць раманы на 900 старонак. Людзі з большай ахвотай чытаюць вось гэтыя лонгрыды, проста які-небудзь цікавы вялікі артыкул на пэўную тэму ў нейкім інтэрнэт-выданні. І вось кніжкі Філіпенкі гэта такія своеасаблівыя лонгрыды, ну трошачку пашыраныя, але тым не менш можна і такім чынам гаварыць пра складаныя рэчы. Філіпенко просто вельмі добра ўмее структураваць тэкст. Ён І бачыць, дзе эканоміць час чалавек чытача. Ён бачыць, дзе чалавек можа стаміцца ад тэксту, і ён ведае ўсе гэтыя спосабы і прыёмчыкі, як занава як это разбудзіць тваю цікавасць, як занава пераключыць цябе вось гэта. І ну гэта ўсё вельмі бачна, і ну я ўжо казаў, на гэта вельмі прыемна весціся ў ягоных тэкстах. Ну асабіста мне. Чытаем далей. Ведаючы пра вялікую працу з архівамі, выкананую аўтарам падчас напісання твора, было б цікава даведацца, наколькі на падставе дакументаў паўстала лінія кахання ў рамане і асабліва фінальны твіст з даносам на веру. Гэты данос на веру людзям спакою не дае. Таксама цікава было знаходзіць думкі самога аўтара, якія раней сустракаў яго інтэрв'ю. Змены ў мове, якія апісваюцца на пачатку другой часткі «Прыгавор», вероятна, супраць на самом деле. Гэта амаль дакладна думкі Філіпенка на тэму розніцы паміж Беларусю і Масквой. Вось гэта тое, што ён расказваў на сустрэчы ў Варшаве, на якой я была некалькі месяцаў таму, пра якую таксама расказвала ў падкасці. Ён расказваў, што яму было цікава назіраць за гэтымі лексічнымі зменамі, калі ён жыў і працаваў у Маскве, як людзі выкарыстоўваюць вось гэтыя уводныя словы, уводныя канструкцыі, што, калі я не памыляюся, вероятна, казалі ў Беларусі, калі чалавек спрабаваў выказаць сваю думку, ён быў у ёй неўпэўнены, і ён перад тым, як сказаць штосьці, падаваў, што верагодна, гэта было так. І калі ён прыехаў у Маскву, там людзі былі абсалютна ўпэўненыя ў сваіх думках і заўжды казалі на самом деле. Ці гэта было... Я не памятаю, насамрэч,
як было ў Маскве, як было ў Класна. Беларусі, але проста цікава, што ён гэта заўважыў, што сапраўды трохі ну гэта паказвае непэўнае адрозненне менталітэту. Так гэта М, было і гэта мне падаецца ён на ўсіх сустрэчах, на ўсіх інтэрв'ю пра гэтую гісторыю расказвае. Але вось ты зараз ну двойчы сказал пра данос на веру, і я прям такі пачаў пераймацца. Нешта вось я прачытаў па тэксце, і такога вось ярка выражанага даноса на веру я там прыгадаць не магу. Гэта Там твае быў абарончыя механізмы выратоўваюць цябе. магчыма. Не, просто у мяне вось уражанне тэксту, я ж паўтарусь, я чытаў ужо месяц ці паўтара таму. Таму магчыма, у мяне ўжо прытупілася свядомасць, і я штосьці ўжо забываць пачынаў. Але ў мяне вось агульнае ўражанне ад кніжкі тое, што там ну калі і быў данос на веру, то ён такі альбо неўяўны, альбо ён надуманы, прыдуманы. Не надумана, але вось бачыш людзей так моцна зачапіла гэтая А. тэма. Ну і Наколькі гэта ўсё рэальна, я не ведаю. Вось ну асабіста мяне, я калі чытаў кніжку, мяне захапіла вось гэтая тэма, як аповед, як он расказваецца, як он разварочваецца. Мне не хацелася сядзець гугліць, мне не хацелася вось гэтага ўсё. Мне проста было цікава, як вось мне той інфармацыі, якую выдае аўтар, мне было цалкам дастаткова, каб пагрузіцца вось у гэтую эпоху, пагрузіцца ў гэтую сітуацыю, становішча і гэтак далей. І мне не хацелася, я не ведаю, магчыма, гэта таксама нейкая абарончая рэакцыя. Мне не хацелася паглыбляцца ў гэтыя цёмныя часы, у гэтыя цякія часы, бо ну я спакойна чытаў далей, і мне гэта было дастаткова, і я ўспрымаў вось гэты тэкст так, як он вядома, што там шмат чаго надуманага. Ці была тая вера, ці не, чорт яе ведае. Вось Філіпенка яе ведае. ну, таму што Вось. мне падаецца Філіпенка бачыш ён зрабіў частку працы за нас. Ён ужо ўзяў архівы і дакументы, з якіх ён сабраў нейкі інфармацыі мінімум патрэбны для напісання мастацкага твора, каб ён быў не там зацягнутым загружаным і перадаў гэта нам. І ну гэта ўжо калі ты хочаш сапраўды паглыбляцца ў гэта, калі ў табе Мгм. дастаткова маральных сіл нейкіх каб пагрузіцца ў гэта, то ты можаш ужо пайсці ад адваротнага, узяць вось гэтую маленькую гісторыю і пайсці ў тыя дакументы, магчыма, якія там ну калі ёсць магчымасць праглядаць штосьці на гэтую тэму, што рабіў Філіпенка. Але Так, Філіпенка наадварот для нас спрасціў задачу. Ён так. гэта Але вычыніў і калі паказаў. ведаеш, калі ў людзей нараджаюцца такія думкі, даведацца пра гэтую тэму больш, як бы ну у гэтым ну як Значыць, у іх все ў бы парадку клас зараз у з гэтым. менталачкай. Не, я пра гэта хачу сказаць, я хачу давесці да таго, што як бы ў гэтым вялікая заслуга самога аўтара, самога Філіпенкі, тое, што Ён вось ён зацікавіў іх настолькі тэмай. зацікавіў, запаліў гэтай тэмай, што ну і што ім вельмі хочацца гэта раскруціць. Мне не хочацца гэта раскручваць з іншай прычыны. Мне ў першую чаргу было цікава паглядзець мастацкія вартасці гэтага ўсяго. Наколькі сам дакумент, сама кніжка дакументальная, ўсё ж такі, калі я даведаюся, што кніжка пабудавана там на нейкіх дакументах, я хутчэй ад яе адвярнуўся, чым буду Все працягваць ведаюць чытаць яе сярожава далей. стаўленне да нонфікшану. Ну, я не ведаў, мае мазгі збудаваныя так. Але ну, мне вельмі цікава паглядзець вось гэтую, я не ведаю, мастацкасць кніжкі. Тое, што зрабіў Філіпенка на аснове вось гэтых дакументальных матэрыялаў, які ён там раскапаў у архівах, якіх ён там шукаў, якія яму там падзяліліся мемарыялы і іншыя арганізацыі. Тое, што ён зрабіў з гэтымі ўсімі матэрыяламі, гэта вельмі прыгожа. З боку там мастацкага слова, з боку прыгожага слова, з гледзяшча мастацкага слова, гэта ну як бы я ўспрымаю гэты твор як мастацкі твор. Я не ўспрымаю яго як нешта там дакументальнае. Бо ведаеш, я цалкам магу, напрыклад, успрыняць, што ён там успрыняць, што ён там адкапаў нейкія дакументальныя матэрыялы, дзе там п'яны блахін хадзіў там і вырабляў тое і тое, але наколькі ён па-мастацку гэта ўплёў вось у гэты аповед, хай сабе дарма, што там этот Несцярэнка насамрэч існаваў, але вось у рамках гэтай вось кніжкі на 250 старонак ад першай да апошняй, гэта вось цалкам мастацкая канстэлляцыя, яна
клёвая. І мне яе было чытаць даволі цікава. І паўтаруся, я не хацеў поўзаць, усё выісківаць, глядзець. Ну так, магчыма, калі-небудзь якую-небудзь там вікіпедыю, артыкульчык там чытану, але не больш за тое. Гэта тое Я вось вось як чытанула этот. пра Несцярэнку, Мгм. я проста пагугліла пра тое, Мгм. наколькі праўдзівая, бо я не ведала пра гэтага чалавека, наколькі Мгм. праўдзівая была гэта інфармацыя. Мне Мгм. гэтага было дастаткова, бо я чалавек, які выхаваны на беларускай літаратуры пачатку 20 стагоддзя. Мяне ўжо Вось, ўсёй бо гэтай фігнёй не здзівіць. Я ўспамінаю Флоріана Ільяса, твайго любімага і ненавідзімага мной, што вось гэтыя ягоныя кніжкі пра якія 13-14 гады, Дзесьці 13. там. Я чытала толькі Вось. любовь в Лета эпоху цэлага ненавісці. века. Ну, як бы я ж кажу, мне не хацелася яе чытаць да канца, але мне захацелася прачытаць банальна біяграфіі гэтых людзей, пра якіх ён там распавядае. І апошні на сёння водгук ад нашага таксама пастаяннага удзельніка, вядомага пад кодавым іменем Уладзімір Мяў, які пачынае свой водгук прывітання Мяў, і гэта не Паўлін. Адразу відаць людзей, якія слухаюць мае чытацкія дзённікі, якія я перыядычна запісваю ў лазенках, дзе паўліны выдаюць гукі вельмі падобныя да Мяў. Сапраўды. Мгм. Ці чуў ты калі-небудзь Паўліна? Вось я вадзілася рожу па лазенках, але паўлінаў мы не бачылі, бо было цёмна. Павлин, Мавлин, не видишь, мы кушаем. Откуль гэтая цытата? Хто З первая нейкага першы савецкага кінематографа. Я надта маладая для гэтага. Адкуль гэтая ну цытата? хто першы адкажа, той это таму Той будзе, малайчын, я не той ведаю. стары, той нарадзіўся ў Той СССР, я стары. не ведаю. Мгм. Бо я савецкае кіно невялікі знаўца. Чытаю водгук ад Владзіміра Мяў, які пачаў яго прывітанне Мяў, і гэта не Паўлін, з пазітывам на сёння ўсё. Ну так. Кніга невялікая, і дыялогаў шмат, павінна хутка чытацца, але для мяне не. Трэба было рабіць шмат перапынку. Я разумею, што Філіпенка гэта не вінцэць мудроў, але нават у параўнанні з былым сынам чытаць крымулятар нашмат цяжэй. Было суха, безэмацыйна, часам балюча, але не больш за тое. Балюча ад цыклічнасці гісторыі. Пужае нават не столькі цыклічнасць, колькі тое, што ёсць верагоднасць пакінуць усё без змяненняў. Не так страшна жыць у коле гэтых падзей, амаль зусім можна звыкнуцца. Страшна страціць чарговы шанец яго разарваць. Страшна, што ў гэтым выпадку Пётр Ільіч можа стаць прататыпам шмат для каго. Пётр Ільіч чалавек, які проста захацеў захаваць сваё звычайнае жыццё. Чалавек, які для гэтага мог пайсці на што заўгодна. Чалавек, які так хацеў жыць, што я сам на хвіліну паверыў, што ён перамог смерць. Не атрымалася. Дзякуй за ўвагу. Блін, Якраз наколькі мы ўсе, вось ведаеш, успрымаем па-рознаму. Вось я хацела сказаць, што Дар'я наадварот чытала як мага хутчэй, каб хутчэй гэта прайшло і кніга скончылася, а Уладзімір наадварот чытаў з перапынкамі, таму што гэта было няпростае чытанне. так, успрымаем вось гэтую ну, увесь гэты тэкст па-рознаму, бо у кожнага там менталачка дазваляе там пэўныя аб'ёмы інфармацыі перапрацаваць, як бы каб кукуха не з'ехала, каб ну, трэба спыняцца. Але я пра іншае, вось мы гэты тэкст вось свядома прымушаем сябе ўспрымаць вось дазавана альбо там наадварот хутчэй, але у выніку як бы нашыя думкі заўсёды ва ўсіх ну, ну не то што аднолькавыя, але яны даволі падобныя. Ну што тут ужо утойваць, мы ўсе беларусы, мы ўсе недзе там ну гэтай гісторыі, я маю на ўвазе рэпрэсіі 30-х гадоў. Ну, для нас Застанемся пытанне даволі адназначнае. так, застанемся пакуль што вось у 30-х гадах Пакуль што ў мінулым 20 стагоддзі, стагоддзя, так. калі ласка. Вось. Я не Усё хачу там гэта заставацца, я хачу рухацца усё далей. Усё гэта не, я маю на ўвазе, давайце не будзем выбудоўваць вось гэта. Лагічныя ланцужкі, так, і Мгм. паралелі. Ага, Мы ўсё гістарычныя. ўбачылі. Так. Вось мы таксама ўсё ўбачылі. Наколькі мы ў гэтым усім вельмі адзін адно на аднаго падобныя. І вось гэта мяне вельмі цешыць. Ну і Вось плюс нават у такой вось складанай і цяжкой невывазімай тэме. Плюс тое, што слухачы падкаста ўсё ж такі людзі, якія маюць пэўнае кола зацікаўленняў блізкае нашаму, і мы знаходзімся ў адной, можна сказаць, інфармацыйнай бурбалцы. Дрэнна гэта ці добра, гэта ўжо як бы не пытанне іншае, але тое, што тут, мне падаецца, у прынцыпе, сабраліся аднадумцы, скажем так.
віртуальна удзельнічаюць у слуханні ці нават у запісе гэтага падкаста. Так што так, відавочна, што у пэўнай ступені нашыя погляды нават вось так больш глобальна будуць сыходзіцца. Просто для мяне, ведаеш, гэта, канечне, будуць гучныя словы, але Саша Філіпенка, ён зараз уваходзіць у такі, ну, пантэон сучасных модных беларускіх пісьменнікаў, так? Сярод якіх там Добрае слова можна модных. модных, бо, ну, папулярных, бестселлерных, Так, там, так, так. І гэта скажем так, гэта не не негатыўнае. абраза. Гэта Так, ні ў якім разе не так. абраза. Як бы ён малайчына, што ён прапрацоўвае такія складаныя тэмы і даводзіць простай мовай да шырокага кола чытачоў. Вось да Гэта шырокага кола маецца на ўвазе не толькі беларусы. і не А толькі нашу бурбалку. Вось. плюс у тым, што Саша Філіпенка, жывучы за мяжой, мае вялікі доступ да шырокіх мас аўдыторыі Мгм. вялікай сусветнай, можна сказаць так. Не ведаю, сумна альбо радасна гэта не было. Ну, для мяне вось сярод гэтага пантэона там ёсць там тройка, чацвёрка пісьменнікаў, але вось пасля прачытання гэтай кніжкі Філіпенка трошкі вось наперад выйшаў у параўнанні там з астатнімі вось гэтымі небажыцелямі. Сёння Вось. кампліменты налева-направа. Ну, конечно, не да кампліменты, я не ведаю. Гэта мае кампліменты, яны вельмі такія, сама ведаеш. Не заўсёды Мгм. ўпэўнены, што гэта камплімент. Ведаеш, сказаў вам Мгм. сярожа штосьці, вы так парадаваліся, а Мгм. потым усю ноч думаеце. Ну і такім чынам, як бачыш, атрымалася даволі шмат водгукаў міні-рэцэнзій ад людзей. Я бачу, што гэтая кніга, магчыма, за кошт сваёй папулярнасці, за кошт папулярнасці аўтара сапраўды прыцягнула ўвагу такой колькасці чытачоў. Ну і плюс, відаць, сапраўды гэта быў такі твор, на тэму якога хацелася выказацца. Таму дзякую ўсім, хто прыняў удзел з намі ў такім віртуальным абмеркаванні. Я спадзяюся, што далей вы працягнеце так жа актыўна. Не саромцеся, нават калі вы хочаце напісаць літаральна пару сказаў, напішыце іх, я з радасцю іх агучу і мы іх абмяркуем. Ну а цяпер, Сярожанька, прыйшоў час для вельмі важнай тэмы, якую ж кнігу мы чытаем у А, падкасці наступны. ну, у цябе ёсць якія-небудзь ідэі, што ўзяць? Абсалютна ніякіх. Я адкрытая да любога досведу і любых эксперыментаў. Так што можаш прапанаваць мне, што захочаш. Шрывата, канешне, твае вось гэтыя. Што ты мне зробіш ты ў Ну, іншым горадзе? я, ну, я за тое, каб, ну, чаргаваць кніжкі паміж тымі, якія выйшлі у Беларусі і которые выйшлі па-за Беларусю, каб аднолькава ўдзельнічалі ў нас як чытачы з Беларусі, так і чытачы з не не з Песні Беларусі. Беларусі. З не Беларусі. О, всё. Ось. Я б прапанаваў некалькі месяцаў таму выйшла кніжка ў тэхналогіі, нататкі. Э, Таткі, так, толькі гэта цяпер у галаве. Божа, нататкі ў плыні часу, у плыні Так. часу называюцца. Там кніжка таксама Славацкі аўтар. невялічкая. Славацкі аўтар, пераклад на Хіба ніколі беларускую. не чытала нічога Я на пачынаў славацкім. чытаць, потым гэтую кніжку перадарыў. Як бы такая сабе гісторыя пра настаўніка, пра жыццё настаўніка ў школе, ў дзяржаве, у грамадстве, якая ў мяне ўжо трошкі падпіхнула на думкі як бы ў бок нашага іншага класіка, але, ну, калі пагодзіцеся, Але то гэта гэта мы буду агучваць пагодзіцеся, як толькі быццам бы у вас потым. ёсць выбар. Я Вось. пагаджаюся, так, я памятаю, што мы сапраўды абмяркоўвалі, і я запрасіла сабе гэтую кнігу з Беларусі. Яна мяне чакае ўжо дзесьці ў Варшаве. Мне цяпер трэба сустрэцца з чалавекам, які мне яе М. перадасць. Кніжка танютка, як, я не ведаю, як агульны вучнёўскі сшытак, вось. Аформлена А, прыкладна так жа, падобна. Дызайн. Аформлена прыкладна так жа. Тут я ўжо дацягваю якія-небудзь там школьныя алюзіі, каб трошкі гэта ўсё падцягнуць. Але гэта даволі, трэба сказаць, інтэлектуальная проза. Ну, не такая высокая інтэлектуальная, але там як бы трэба давядзецца чытаць павольна, не трэба чытаць там усё ўспрымаць ну, па-хуткаму, у похапкі. Але, ну, тое, што я Спадзяюся, прачытаў, прынамсі, не трагічная. не ведаю. Я прачытаў пачатак, старонак 30, Ніхто не памёр.
пакуль што? Пакуль што яшчэ ніхто не памёр, але мне Ну, добра. спадабалася. Там вельмі шмат разважанняў, такіх даволі цікавых. Вось, і вельмі такіх сітуацый канструюе аўтар, як бы блізкіх, Ну, супер. зразумелых. Тады ўсе запомнілі. Наступнай кнігай мы чытаем нататкі ў плыні часу. Не нататкі таткі, хаця нататкі таткі таксама можете прачытаць. Спорнік вершаў даволі тонкі. Гэтую кнігу можна купіць у выдавецтве тэхналогія, можна купіць у кнігарні кніжная шафа, для чаго не. Я пакідаю спасылку на гэтую кнігу ў апісанні да выпуска. Вось такі атрымаўся наш выпуск падкаста «Сходка КК Анягош» у такім трохі ўсечаным складзе. Я спадзяюся, што атрад не заўважыў страты байца. Але я спадзяюся, Наста зараз нас чуе, мы перадаем ёй прывітанне. На Кубе ёй там ці дзе там насенне насенавалі, каб ёй добра адпачывалася. Ці ёсць табе што сказаць у канцы нашым паважаным слухачам? Я спадзяюся, што вы добра правялі гэтае лета і ў гэтую восень вы ўступілі адпачыўшы і з новымі сіламі гатовыя слухаць тыя трызненні, якія мы тут выдаём вам у вушы. Чытайце добрыя кніжкі. Спадзяюся, гэтыя кніжкі, тыя, которые прапануем мы чытаць разам з намі, таксама адносяцца да добрых. І як бы будьце з намі, мы будзем з вамі, і будзе ўсім шчасця. Так, да сустрэч, да новых выпускаў падкаста.